Хрысціянскі код. Пра сусветнае кінамастацтва разам з Тыгранам Латышавым. Слава Ісусу Христу, дарагія глядачы і слухачы каналу Радыё Марыя. Сёння я вітаю вас у трэцім выпуску нашай перадачы «Хрысціянскі код». І пагутару я з вамі пра сусветныя экранізацыі жыцця, напэўна, аднаго з самых найвялікшых святых каталіцкага касцёла, канешне, пра святога Францішка Асійскага. У 2025 годзе папа рымскі Леў XIV абвясціў спецыяльны год святога Францішка, каб кожны хрысціянін, ідучы за прыкладам святога з Асізі, сам станавіўся прыкладам святасці жыцця і нястомным сведкам міру. Гэты год пачаўся 10 студзеня 2026 года і скончыцца 10 студзеня 2027 года. І прымеркаваны ён да 800-й гадавіны са смерці дня вялікага святога бедняка. З гэтай нагоды сёння мы і пагаворым з вамі пра вобраз святога Францішка у сусветным кінамастацтве. Асоба святога Францішка Асійскага вельмі часта натхняла розных рэжысёраў, як вядомых, так і менш вядомых. У гісторыі яго жыцця рэжысёры шукалі адказы на актуальныя пытанні аб пакоры, любовы, веры, любові да прыроду, пошуку Бога і сапраўднага духоўнага шляху. Цікава, што самы першы фільм пра жыццё святога Францішка з'явіўся амаль адначасова з нараджэннем кінематаграфіі у пачатку 20-го стагоддзя, а канкрэтна у 1911 годзе. А зняў гэты фільм італьянскі рэжысёр Энрыка Гуадзоні. Затым фільмы пра святога выходзілі вельмі рэгулярна у 1918, 27, 32 і 46 годзе. Але, на жаль, яны не былі вельмі папулярнымі і знакавымі. З нерэалізаваных, на жаль, задум самым вядомым лічыцца праект «Чалавек запалу», які браты-францішканцы прапанавалі для рэалізацыі знакамітаму рэжысёру Мэлу Гібсану у 2004 годзе пасля выхаду на экраны яго сапраўды культавай і вялікай рэлігійнай драмы «Пакуты Хрыстовы». Аднак, на жаль, гэты праект пра вялікага святога так і не быў зрэалізаваны. А вось найбольш вядомыя кінастужкі пра жыццё і духоўны шлях заснавальніка ордэна францішканцаў адлюстраваны ў некалькіх знакавых карцінах, пра якія сёння мы і будзем гутарыць. Першай знакамітай экранізацыяй жыцця святога Францішка стала кінастужка «Францыск Міністрэль Божы». Паставіў гэтую карціну ў 1950 годзе вялікі італійскі рэжысёр Роберта Рассэліні, а сцэнар напісаў знакаміты Фрэдэріка Фэліні. Асновай для сюжэту яму паслужылі сярэднявечныя тэксты «Кветачкі» Францішка Асійскага і «Жыццё брата Джинепра». Цікава, што акторскія ролі Францішка і яго паслядоўнікаў выканалі звычайныя і рэальныя манахі-францішкане аднаго з італійскіх манастыроў. А сама карціна брала ўдзел у конкурснай праграме знакамітага венецыянскага кінафестывалю. Фільм «Францыск Міністрэль Божы» – гэта вельмі светлае і паэтычнае кінаапавяданне пра жыццё Францішка Асійскага і яго першых паслядоўнікаў. Кінастужка не з'яўляецца традыцыйнай біяграфіяй, а ўяўляе сабой серыю простых, але глыбокіх прытч о першых францішканах. Сама метафора «Міністрэль Божы» у самой назве фільма адсылае нас да ідэі быць блазанамі, а значыцца шутамі гасподнімі, што значыцца не баяцца выглядаць недарэчна ў вачах сучаснага грамадства дзеля нясення духоўнай радасці і слова Божага.
Галоўным сэнсам і тэмай фільма стала абсалютная беднасць і радасць. Манахі тут паказаны як людзі, якія адмовіліся ад усяго зямнога, але здабылі праўдзівае шчасце, свабоду і любоў да ўсяго жывога. Таксама у фільме добра раскрываецца і тэма любові да бліжняга. Так, напрыклад, святы Францішак вучыць сваіх братоў дараваць ворагам, быць лагоднымі і служыць нават пракажоным. Эпізоды, якія ўвайшлі ў фільм, ілюструюць прынцыпы і ідэі, якіх прытрымліваўся святы. Фільм пачынаецца з вяртання з Рыма, потом паказваецца жыццё ў манастыры, ранішнія і вячэрнія малітвы, дапамога пакутнікам, лёсавызначальная сустрэча з святой Кларай, пастаянны пошук сябе і Бога і таксама павучанне сваіх братоў. Усё гэта вы пабачыце у цудоўнай экранізацыі гісторыі жыцця аднаго з найсамых дзіўнейшых людзей, з якога пачаўся новы гістарычны крок у гісторыі хрысціянства. Дети мои, пришла пора нам разделиться. С этого часа каждый из нас в одиночку пойдет по свету с проповедью. Какими же путями мы должны отправиться? Теми, что нам укажет Господь. Как мы сможем узнать Божью волю? Приказываю вам во имя святого послушания крутиться вокруг себя, как делают дети, когда играют, и не останавливаться, пока у вас не закружится голова. А у тебя голова не кружится? Нет. Еще не кружится? Нет. Ты хорошо себя чувствуешь? О, теперь кружится. У меня голова кружится. Ты, Амарсибелло, в каком направлении упал? В сторону Сиены, как туда идти? А ты, Бернардо, в сторону Флоренции? А ты, Джинепро, в сторону Ареццо? А ты, Илья, в сторону Пизы? А ты, Руфино, в сторону Сполетто? А ты, Эгидио, в сторону Фолиньо? А ты, Джованни, в какую сторону упал? О, туда, где зяблик прыгает между деревьев. Хорошо, тогда следуй за этим зябликом, и дорогу тебе укажет Господь. Итак, дети мои, разойдемся по свету и будем проповедовать мир. Прощайте. Францыск, Міністрэль Божы – гэта фільм, які варта глядзець і пераглядаць, каб кожны раз нагадваць сабе о простых, але вялікіх праўдах і каб кожны раз разумець сэнс сапраўднага хрысціянства, што гэта любіць Бога і бліжняга, як самога сябе. Ужо ў 1961 годзе на экраны выйшла галівудская версія жыцця святога Францішка ад легендарнага рэжысёра Майкла Курціца, лаўрэата прэміі «Оскар» і вядомага па кінашэдэўру «Касабланка». Фільм так і называецца «Францішак Асіскі». У фільма ёсць вельмі прыгожы рэкламны слоган «Гісторыя маладога авантурыста, які абмяняў свой меч на крыж». У адрозненне ад больш артхаусных еўрапейскіх версій, гэтая стужка была адаптавана для шырокага кола гледачоў. Яна расказвае гісторыю жыцця святога максімальна прамалінейна, але натхняльна. Выканаўца галоўнай ролі Брэдфард Дылман змог дакладна перадаць духоўны шлях святога Францыска ад бестурботнага гулякі да чалавека, які адмовіўся ад багацця дзеля служэння Богу.
Карціна сама па сябе вылучаецца эпічным візуальным размахам, раскошнай па тых часах дэкарацыі, касцюмы і натурныя здымкі ў Італіі. Усё гэта эфектна пераносіць гледача ў атмасферу 13 стагоддзя. Таксама рэжысёр прыдзяляе вялікую ўвагу да гістарычных дэталяў і дадае яшчэ да гэтага глыбокую гуманістычную скіраванасць. Таксама у фільме бачым пераканаўчае ўзаемадзеянне святога з жывёламі. Францішак тут паказаны як сапраўдны заступнік прыроды і стварэння Божага. Мая рэкамендацыя – вельмі варта паглядзець і пераглядзець гэты цудоўны фільм як маштабную хрысціянска-гістарычную класіку, якая дакладна паказвае эпоху 13 стагоддзя і раскрывае духоўны шлях чалавека, які адмовіўся ад багацця для абсалютнай веры. Наступны фільм называецца «Каталей». У 1965 годзе іспанскі рэжысёр Хосе Антоніо Кондэ выпусціў на вялікі экран вельмі добрую і сямейную кіналенту «Каталей». Гэты фільм быў заснаваны на гісторыі 13 стагоддзя аб заснаванні кляштара святога Францішка каля Сантьяга де Кампастэла падчас распаўсюджвання хрысціянства ў Іспаніі. Па сюжэту тры манахі – Францішк Асіскі, Ян Фларэнційскі і Бернард Квінтавальскі падчас малітвы каля магілы святога апостала Якуба ў 1214 годзе атрымалі боскае адкрыццё пабудаваць новы касцёл і манастыр у Іспанію. Па гэтаму сюжэту яны будуць разлічваць на дапамогу беднай сям'і і шчырага сэрцам хлапчука па імені Каталей, які жыве непадалёк, чый розум і дабрыня будуць вырашальнымі для выканання задуманага манахамі. Гэты хлапчук нават вельмі старанна шукае закапаны скарб, каб аплаціць будаўніцтва манастыра і царквы. Пакуль святы Францішак не скажа яму, што сапраўдны скарб крыецца ў ім самім, у яго веры, пакоры і паслухмянстве. А валодаючы гэтымі якасцямі, можна пабудаваць цэлы свет, а не толькі кляштар. Вельмі рэкамендую да прагляда гэтую неверагодную, захапляльную кінакарціну, якая вучыць нас шчырасці, дабрыні і прабачэнню. Таксама варта яго глядзець і дзеля дзіўнай атмасферы, сярэднявечнай прытчы, візуальнай эстэтыкі і рэдкага звароту да іспанскіх легенд 13 стагоддзя. Далей нас чакае адзін з найгалоўнейшых фільмаў пра святога Францішка. У 1972 годзе у свет выйшла знакамітая і легендарная кінастужка сумеснай вытворчасці Італіі і Великабрытаніі, сусветна вядомага рэжысёра Франка Дзефірэлі пад прыгожай назвай «Брат Сонца і сястра Луна». Па-італійску яно гучыць не менш прыгожа «Фрателла Соле, Сорелла Луна». Рэжысёр і сааўтар сцэнарыя Франка Дзефірэлі звярнуўся да жыцця Францішка, перажыўшы сур'ёзную аўтамабільную аварыю, якая прымусіла яго пераасэнсаваць свае рэлігійныя погляды. Гэты фільм паступова і паэтычна паказвае духоўны шлях святога Францішка, адмову ад багацця і пошук сапраўднай гармоніі з прыродай і з Богам. Сама назва фільму адсылае нас да хрысціянскага гімну «Песня стварэнню», які напісаў сам святы Францішак, усхваляючы ўсё жывое на зямлі і называючы ўсё жывое сваімі братамі і сёстрамі. Цікавы той факт, што фільм спрабуе правесці паралелі між ідэямі Францішка і ідэямі папулярнага на той час моладзевага руху хіпі. Так, напрыклад, хіпі, як і святы Францішак, выступалі за пацыфізм. Значыцца, пратэст супраць вайны і ваенных дзеянняў. Яны выступалі за яднанне з прыродаю і адмову ад навязаных супольнасцю матэрыяльных каштоўнасцей. Гэтую культуру называлі дзецьмі кветак. Таму рэжысёр Франка Дзефірэлі
паставіўся да стварэння карціны як да працы, якая была павінна адгукнуцца ў сэрцах маладых людзей таго часу. Фільм быў прызваны стаць альтэрнатывай ідэалогіі вольнага кахання і прапагандаваць не цялесную, а духоўную, пераўтваральную любоў. Нават галоўныя ролі ў фільме павінны былі сыграць удзельнікі гурта The Beatles, але не сыгралі з прычыны немагчымасці сумясціць здымачны графік і працу ў студыі гуказапісу. Таксама Дзефірэлі спрабаваў на ролю Францішка знакамітага акцёра Аль Пачына, аднак палічыў яго акторскую гульню занадта тэатральнай. Такім чынам, на галоўныя ролі Дзефірэлі ўжо свядома запрасіў непрафесійных або малавядомых актораў. І яны яго не падвялі. Рэжысёр атрымаў галоўную італійскую нацыянальную кінапрэмію Давід Д. Данателла за лепшую рэжысуру. Навакольны свет у фільме гледачу паказаны такім, які яго бачыць наіўны і гарачы малады чалавек Францішак. Ён мала што ўмее рабіць, але поўны жадання аддаць Богу і людзям усё назапашанае у яго душы і сэрцы і растлумачыць людзям аб справядлівасці ў яго разуменні. Что вы ответите на эти обвинения? Вы достаточно умны и образованы, чтобы понять, что Святая Церковь должна наказать тех, кто нарушает установленный порядок. Такой человек, как вы, это угроза общественному строю. Вы преступник или тот, кто ищет луч света, который страдал в темноте. Я жил в темноте, но брат Солнца осветил мою душу. Сегодня мне все стало ясно. Я увидел свет таким, как видели вы тот день, когда решили надеть эти священные одеяния. Вы хотите стать членом нашего братства? Я? Нет. Нет. Я недостоин. Тогда чего вы хотите? Я хочу быть счастливым. Я хочу жить, как птица на небе. Понять, что есть свобода и чистота. Прочее не имеет для меня значения. Оно не занимает меня. Поверьте, если цель жизни — тянуть добровольно лямку до конца своих дней, то это не для меня. Должно быть в жизни что-то лучшее. Но где оно? Человек — это дух. У него есть душа. Я хочу вернуть себе свою душу. Я хочу жить. Я хочу бродить по полям, взбираться на холмы, трогать деревья, плыть по рекам. Я хочу пройтись по земле босыми ногами, без обуви, без всякой собственности, без всего, что делает нас рабами. Я хочу стать нищим. Да, нищим. Иисус был нищим. Все святые апостолы были нищими. Я хочу стать таким же свободным, как они. Візуальна фільм вылучаецца маляўнічымі краявідамі сярэднявечнай Італіі. Здымкі праходзілі ў гістарычных местах Умбрыі і Тасканы, а рэканструкцыі разбураных храмаў і вуліц горада былі выкананы з вельмі асаблівай дбайнасцю. Саундтрэк фільма змяшчае характэрныя акустычныя мелодыі 1970-х гадоў, якія падкрэсліваюць дух свабоды і яднання з прыродай. Сам рэжысёр у 2008 годзе сцвердзіў, спасылаючыся на лісты сваіх маладых гледачоў, што яго кінастужка «Брат Сонца, сястра Луна» спрыяла уступленню ў каталіцкія кляштары многіх маладых людзей, якія абралі шлях рэлігійнага жыцця і пустэльніцтва. Я рэкамендую да прагляду гэты фільм, так як лічу, што ён яшчэ не згубіў сёння сваёй моцы, свайго паслання.
нягледзячы на тое, што быў створаны яшчэ 54 гады таму. Скончым мы наш спіс цудоўнай нямецка-італійскай кінастужкай вядомай рэжысёркі Ліліяны Кавані пад назваю «Францішак». Гэта была ўжо другая яе спроба рэалізаваць кінабіяграфію вялікага святога. Так, у 1966 годзе выйшла яе непапулярная чорна-белая стужка. А вось новы фільм нават быў намінаваны на прэстыжную залатую пальмавую галінку на канскім кінафэсце. Нягледзячы на багацце натуралістычных сцэн, што варта мець на ўвазе пры сямейным праглядзе, фільм «Францішак» 1989 году атрымаў афіцыйнае вызнанне Ватыкана. Сам святы папа Ян Павел II плакаў падчас яго прагляду. А ў 1995 годзе фільм увайшоў у спіс кінакарцін, рэкамендаваных да прагляду камісіяй пантыфіка па сувязях з грамадскасцю. Фільм асабліва вылучаецца прыгожай аператарскай працай, якая перадае дух сярэднявечча, а таксама цудоўным музычным суправаджэннем. Важна адзначыць, што рэжысёрка Ліліяна Кавані паказвае Францішка не як ідэалізаваную казачную постаць, а як рэальнага жывога чалавека, які кінуў выклік багаццю, каб насці сапраўдны сэнс жыцця праз радыкальную прастату і блізкасць да Бога і прыроды. У гэтай кінакарціне галоўную ролю сыграў знакаміты актор Мікі Рурк. Цікава, што Ліліяна Кавані не бачыла нікога ў ролі Францішка, акрамя Мікі Рурка. Яна хацела з дапамогай сама гэтага акцёра паказаць, як чалавек, які любіць зямныя задавальненні, можа адмовіцца ад іх у імя вышэйшых ідэалаў. І ў канцы 80-х Мікі Рурк, нягледзячы на свой цяжкі характар і поўны набор зорных комплексаў, лічыўся адзін з самых шматабяцаючых амерыканскіх акцёраў. Сам жа Мікі Рурк называў ролю ў фільме Кавані адной з самых любімых. Ён казаў: «Мне ўвесь час прапаноўвалі гуляць самога сябе, баксёра, байкера ці наркамана. І толькі Францішак быў адзіным фільмам, у якім я сышоў ад свайго звыклага амплуа». Таксама у фільме бліскуча згуляла Хелена Бонем Картер у ролі Клары Асійскай. Варта адзначыць, што і ў гэтага фільма вельмі яскравы рэкламны слоган. Гучыць ён так: «Чалавек для ўсіх людзей. Прыгода на ўсе часы». І сапраўды, гэтак так і ёсць. Кожны з нас можа штосьці ўзяць для сябе з жыцця святога Францішка, і мы ніколі не перастанемся захапляцца прыгодамі яго неверагоднага жыцця. Таму вельмі рэкамендую да прагляду і перагляду гэтага сапраўды вялікага фільму, бо ён прымушае задумацца над вечнымі тэмамі: верай у Бога, сацыяльнай няроўнасцю, маральным выбарам, экалогіяй і тым, наколькі сучасны чалавек адарваны ад духоўнага жыцця. Если кто хочет идти за мною, отвергни себя. Возьми крест свой и следуй за мною. Это все, что я знаю. Нечего бояться. У меня уже почти нет страха. У меня уже почти нет страха. Уже почти нет. На жаль, наш час не дазваляе нам распавядаць і пра іншыя, можа, менш вядомыя фільмы пра гэтага вялікага святога. Але я спадзяюся, што сённяшні наш выпуск натхніць вас паглыбіць веды пра святога Францішка, праз прагляд хаця б адной альбо некалькі запісаных кінастужак. Асабіста ад сябе жадаю вам браць прыклад жыцця вялікіх святых і час ад часу вывучаць іх жыццё праз фільмы, кнігі і перадачы.
Прыемнага прагляду. Слава Ісусу Христу! Хрысціянскі код. Пра сусветнае кінамастацтва разам з Тыгранам Латышавым.